Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Сёлета ў 2020 годзе бард Андрэй Мельнікаў адзначае сваё 55-годдзе. Свои першыя песні Мельнікаў запісаў у другой палове 80-х гадоў і за амаль 4 дзесяцігоддзі творчай дзейнасці запісаў больш за 20 альбомаў. Якую ролю адыграла аўтарская песня ва ўзмацненні нацыянальнай самасвядомасці беларусаў і ці застаецца і да сёння актуальнай бардаўская песня, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта Андрэй Мельнікаў. Добрый день, спадар Андрей. Добрый день. Спадар Андрей, вось я сказаў, з сярэдзіны 80-х гадоў вот так пачалі, запісалі першыя свае песні. Так, да гэтага часу з гітарай і не развітваецеся. Не надакучыла? Ну, на самой справе гитара для мяне это просто прылада. Не больш. Я не полюбіў гітару, калі ёсць магчымасць, выкарыстоўваю іншыя магчымасці. Ну, якія? Вот якімі інструментамі яшчэ карыстаешся? Вот ладзіць вялікі сольны канцэрт Андрэй Мельнікаў. Якія інструменты ён можа, апроч гітары, яшчэ бярэ ў рукі? Ну, прывыклі з гітарай, это пэўны фармат, таму з гітарай гітару-то, якая задае рытм. Ось, я выкарыстоўваю. А так, вот зусім недалёка, тут у радыусе 200 метраў, мы рабілі з Колорадо Бітлз, бо ў 97-м годзе такі праект, мы спрабавалі зрабіць рок-каманду. Якраз тут падвальчык, вельмі блізка ад этого места, дзе мы записываемся. І быў. І для мяне было вялікае шчасце, калі на інструментах гралі іншыя. А вы былі такім фронтменам, спявалі? Ну, спяваў штосьці там. Мяне гітара трохі арганізоўвае, это іншая справа. Выканаўцам на гітары я так і не стаў добрым. Просто мы некае такое суладдзе адбываецца. Я да чаго спытаўся, там, ці не надакучыла. Я не меў на ўвазе, што вот там ці надакучыла вам спяваць, а просто я ведаю, што некаторыя там, хто пачынаў як бард, з часам мянялі неяк вот фармат сваіх выступаў, там калектывы пачалі збіраць. Вот вы кажаце, рок-каманда была, можа быць, там, як Вайцюшкевіч, там, скажем, аркестр сабраў, можа у вас было ў планах сабраць такі аркестр? Ну, Вайцюшкевіч вызначыўся як музыка, ён вызначыўся, што для яго галоўная музыка. У мяне гэтага, шчыра кажучы, ніколі не было, каб музыка была на першым месцы. Ну, пэўна, у мяне ўвесь час на першым месцы тэкст. А як ён праходзіць з музыкай ці без музыкі, гэта ўжо як атрымаецца. Атрымліваецца, што вы найперш паэт, і просто вот музыка гэта як каб данесці. Тут нават і наконт паэта, калі людзі там абвяргаюць, хайны і ўсё сцвярджаюць, і ўсё абвяргаюць, это іх думка. Адно, што прыйшло мне ў галаву вот так вот, гэта то, што моя творчасць, яна ўся ад пачатку і да канца, публічная творчасць, прынамсі, яна рэакцыйная. То бок, это рэакцыя на штосьці. На чыесьці слова, па сутнасці, это тыя самыя каменты. Каменты, ну это частка такая постмодерну. Ага, значыцца, Андрэй Мельнікаў пачаў пісаць каменты яшчэ тады, калі это не было мейнстрымам і не было Фейсбука. Яно ўвесь час было, просто гэтаму не давалі вызначэння. Увесь постмодерн это па сутнасці камент. Постмодерн ён не ўзнікае з нічога. Ён узнікае з ужо набытых пэўных рэчаў. І хтосьці блытае гэта з плагіатам, але калі там у творы, скажем, твор складаецца з 80 цытат, ну той же самый Андрэй Хаданович, он па сутнасці. І ён этого не хавал. Это вялікая колькасць цытат, на якія не трэба спасылацца. То есть слухач, чытач, он павінен сам здагадвацца, адкрываць это, адкуль гэтая цытата і радавацца этому адкрыццю. І часам навукоўцы яны блытаюць творчасць з навукай. Для іх важна, каб былі спасылкі, каб іх абавязкова узгадывалі, адкуль што ўзятае. Постмадэрновая творчасць, она ўся такая, без спасылак. Это як бы ўжо вядомыя рэчы для пэўнага кола людзей, для дастаткова шырокага кола людзей, іначе няма сэнса іх цытаваць.
Ну я вас зразумеў. Такім чынам наступны раз, калі там мяне да прыкладу хто-небудзь захоча назваць плагіатарам, я скажу: о, ты просто не разбіраешся, я постмадэрніст. Плагіат – это калі нейкая невядомая рэч выдаецца і прыпісваецца аўтарства, калі эта рэч вядомая, калі эта рэч ужо выйшла, калі эта рэч знаёмая. Тут гэта цытата. То есть яе могуць пазнаваць іншыя людзі. І не толькі аўтара, шматлікія людзі ўсё это пазнаюць. Калі адкрыць Вікіпедыю і пачытаць пра Андрэя Мельнікава, то вось там напісана: аўтар больш за 2 дзесяткаў альбомаў на тэму нацыянальнага адраджэння і жыцця ў постсавецкіх рэаліях. Вось сапраўды такое вось абмежаваная тэматыка. Адраджэнне і постсавецкія рэаліі. Ну, люблю эту цытату з Пушкіна. Андрон Михалков-Кончаловский нават цэлую перадачу з этой зрабіў, кнігу зрабіў з этого, да? Всех низких истин нам дороже, нас возвышающий обман. Абсолютной большасці людзей праўда, яна папросту не патрэбная, патрэбны пэўны міт. Прыгожы, такі смачны міт. І калі людзі штосьці пішуць в Вікіпедыі, гэта ўжо міт. То есть праўду мы можем даносіць там до сотні, 150 чалавек. Это тыя людзі, вось, якія будуць ведаць праўду. Далей для супольнасці важны казкі з большай ці меншай карыснасцю. Ну вось казку пра Андрэя Мельнікава мы ўжо пачыталі ў Вікіпедыі, а якая ж яна праўда? Сведчанне пра сябе няверна. Вот калі скласці з гэтых казак, калі чытаеш вельмі шмат казак, то ў кожнай казкі ёсць доля казкі. Ну, але тым не менш, я не кажу, што я праслухаў усе 2 дзесяткі вашых альбомаў, але тыя песні, якія я чуў, яны сапраўды прысвечаныя радзіме, Беларусі, вот, айчыне, вот, тэма вот это адраджэння, незалежнасць, вот, свабода. Гэта сапраўды вельмі важная тэма для вашай творчасці. Ну, у свой час я паверыў такую казку Беларусь. Фактычна, ну, все понятки, якія мы не можем памацаць, это казки, да, это со знаком плюс и знаком минус. Адны вераць у казку русский мир, другие у казку Беларусь, третье Великое княство Литовское и так далее, и так далее, и так далее. Мне падалося ў пэўны час, што Беларусь это лепшая казка за русский імперскі, дарэчы, мир, і адтуль прыйшоў до Беларусі. Советская казка, она ўжо выклікала агіду. Адпаведна, былі пошукі ў юнацтве іншых казак, там, і еўрапейскага сярэднявечча, і от расійскай імперыі. Савецкі Саюз, дарэчы, значная частка там стымулявала менавіта эту казку, я на яе купіўся. А потым адкрыў, што ёсць яшчэ нешта цікавейшае. Таму што ў расійскай імперскай казкі чагосьці для мяне не хапала. Для Наталлі Арсеньевай чагосьці не хапала ў рускай мове. Яна шукала, з якой бы славянскай мовы яшчэ штосьці ўзяць. І так сталася, што яе выратавалі беларусы ў горадзе Вільня, калі сям'я туды вярнулася пасля бежанства. І яна стала беларускай паэткай. А могла бы стаць і не беларускай паэткай. Выратавалі бы палякі, сталі польскай. То есть для мяне было вельмі прыгожае адкрыццё Беларусі ў свой час, якое мяне кранула. І я выйшоў в эту беларускую казку. Калі далей працягнуць вашу думку, так, ці больш коротка яе паспрабаваць данесці, то атрымліваецца такая выснова, што мы жывем у той казцы, якую самі сабе выбралі, так? Ну, ці нам хтосьці выбраў. Лепей, конечно, выбіраць самому сабе. Тут одна схема, якая мне вельмі спадабалася. Былы палітычны дзеяч, такі БНФаўскі, цяпер он даўно не палітычны дзеяч, але дзядзька разумны. Ён, як бы мне падзяліўся са мной, я ее прыняў. То, што чалавек масавы, ён вось не выбірае якраз казак, якую трапляе. Ён проста ідзе ў мейнстрым. Чалавек цынічны, это вот наступная фаза. І вельмі важная. Чалавек цынічны, які бы он мерзотны не быў, але ў прынцыпе ён ідзе туды, куды яму трэба. Ён усвядомлена робіць пэўны выбар. Ну, і наступная фаза это ўжо чалавек духоўны. Калі это чалавек цынічны, он выбірае ўсё ж таки духоўны выбор, не гледзячы на тое, што цынічна выбірае духоўнасць. Цынічна, фаза цынізма, она вельмі важная на выхадзе з этого масавага чалавека. Бо іначай, ну, быць дурнем.
То есть вот, быць сярод дурняў. А чалавек духоўны, ён як бы ўжо свядома выбірае ролю дурня. Як это ёсць прыклад ахвяры Ісуса Хрыста. Да? Ось, свядомая роля дурня для многіх. Цікава, добра, што нас тут наше духавенства, спадзяюся, не чуе зараз, бо там можа на якіх літургіях ці яшчэ чым. Это адпавядае дагматам, в прынцыпе. Это адпавядае дагматам. Тады я спакойна, а то зараз бы праклялі б нас. Хоць і, дарэчы, давайте вось, на жаль, прыйшоў гаспадар Андрэй без гітары. Ну, дыск прынёс у падарунак вось Еўрарадыё, хай. Дыск, конечно, вядомы, знаёмы всім, але знакавы. Але знакавы, а мы, да, як знакавае радыё, са знакавым, можна сказаць, бардам нашай беларускай бард-сцэны. Таму і знакавы эфір, і знакавы падарунак. Але я папрашу зараз паставіць ўсё ж такі запіс, хай сабе там не прафесійны, але вот з аднаго канцэрта адну песню гаспадара Андрэя, каб той, хто не чуў ніколі яго творчасць, вот, можа, у каго ёсць такая хіба ў жыцці, ўсё ж такі хаця б зразумеў, пра што мы гаворым. У куце на месцы бажніц мама, на ёй Беларусь, ёй адной сягоння малюсь. Перад ёй падаю ніц, перад ёй сягоння малюсь, перад ёй падаю ніц. Над вачыма маімі абшар скатаваны згвалчонай зямлі, не засохлыя лужы крыві, панавання чужынцаў цяжар. Праз краіну усю, як злы гад, працягнулась па дзелу мяжа. Дрот калючы, слупы, дзе ляжаць, штыкі ўціск чужацкі салдат. Мольбы, стогны, слёзы і кроў, катаванні, турма, кайданы. Знішчыць нас захацелі яны. Горы трупаў насыпаў патрон. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Я нагадаю, што у нас у гасцях бард, літаратар Андрэй Мельнікаў. Я ізноўку вярнуся да Вікіпедыі, якая міты пра вас утрымлівае. Асноўная тэма песень барда — Бог, радзіма, каханне. Сапраўды, вот, ну, пра радзіму мы чулі ў гэтай песні. Пра веру таксама нейкія словы прагучалі. Ўсё ж такі Бог, каханне, наколькі і каханне, калі пра каханне ідзе размова, то это ўсё ж такі каханне да той казкі Беларусь, пра якую вы казалі, ці больш романтычная? Не, каханне — это фізічная рэч. Это адзін з асноўных інстынктаў. Класічны фільм «Асноўны інстынкт», да, які там інстынкт пераможа. Адзін ці другі. Бог, я не ведаю, як жыў без Бога, часам мне нагадваюць людзі, як я жыў без Бога. Зараз мне дзіўна проста, як рашэнне нейкія можна было прымаць і на што пры этом абапірацца самому мне. То есть я сам сабе загадачны ў тых момантах, дзе я сам сябе не памятаю.
Вы сказали, што вашы песні гэта нават больш такія каменты на актуальныя падзеі сённяшняга дня. Да на што заўгодна, на тое ж самае каханне. Вось гэта камент на каханне. Якое у вас тады было каханне? Вось, а гэта ўжо не варта далей раскрываць, таму што здрабняецца, тады здрабняецца твор, калі мы лезем. Дарэчы, гэты вось знакавы альбом гэта мы быў запісаны, выйшаў дакладней 13 кастрычніка 1996. Запісаны, менавіта вот запісаны был 13 кастрычніка 96 года ў Зялёным лузе горада Мінска. Да, і гэтыя песні я вот памятаю тады, да, сапраўды ў тыя часы шмат якія вашых песень з гэтага альбому, яны сталі такія гімнамі сярод патрыятычна настроеных людзей. Вы прайшоў час, вы глядзіце, як гэтая патрыятычная моладзь пад уплывам вашых песень сябе праявіла, не праявіла. Вот як вы лічыце, у вас атрымалася вырасціць пакаленне патрыятычна настроеных людзей, дзякуючы вось вашым песням? Мне атрымалася дапамагчы камусьці жыць з гэтымі песнямі. Думаю, так. Ну, ужо немало. Як вы думаеце, вот, творчасць, можа яна... Я ведаю, вот я размаўляў некалі з Вацлавам Гавалам, і ён прыгадаў, што шмат хто вот тады людзей яшчэ Чэхаславакіі, яны прыйшлі да разумення, што ім патрэбна свабода, дзякуючы творчасці музыкаў, рок-калектываў, якія на той час існавалі ў Чэхаславаччыне і гэтак далей. Вот, а ў Беларусі, дзякуючы вот творчасці, атрымалася беларусаў схіліць да разумення, што ім трэба Беларусь, вот казка Беларусь, што ім трэба свабода, што ім трэба нешта вот беларусізавацца? Это может быць вельмі працяглай тэмай. Разглядалася і даўно, калі браць канкрэтна хрысціянства, то это мастацтва, оно разглядалася як падыход да святарскага служэння. Про гэта у нас ёсць кніжкі, той же самы Роман Абрамчук, ён пісаў дысертацыю на эту тэму, потым выдал проста як кніжку, таму што абараніць такую дысертацыю было немагчыма ў Беларусі на той час. У Сасноўскага Зміцера таксама ёсць разважанне дзесьці на тую тэму. Музыкі, яны адыгрываюць роль, так сказать, перадсвятарскую. Гэта святары з народа. То есть яны могуць падымаць людзей да духоўнага, але ёсць такі від мастацтва, як сервільнае мастацтва. Сервільнае мастацтва, оно было заўсёды, то есть, каб душа там разгарнулася, потым згарнулася ізноў, каб укалоцца і забыцца вось праз мастацтва. Гэта у нас на сённяшні дзень стымулюецца. Бачу вялікую небяспеку ў той падмене, што элітай называюцца людзі, якія робяць неэлітарныя учынкі. Зразумела, калі чалавек абірае дабрабыт замест духоўнага, то есть выбар чалавека цынічнага замест чалавека духоўнага, ён ужо па вызначэнні не можа называцца элітай. Ён сам павінен этого пазбягаць. То есть яго выбар зразумелы, але зразумела і то месца, якое ён займае ў грамадстве. Вось у беларускай мастацтве, беларускай культуры ёсць такая падмена. Да, гэтыя людзі займаюць медыа, яны там добра змясціліся ля кармушак, прычым з абодвух бакоў, і з бакоў улады, і з бакоў нашых больш, хай Еўрарадыё не крыўдуе, але больш, так казаць, папулярных у народзе незалежных медыа. Да. Гэтая падмена, она небяспечная. Небяспечная, калі браць это 4 індыйскіх касты, самая верхняя там, брахманы духовныя і кшатры, якія воююць. Вот у нас вайшы наверху, то есть те люди ремеснікі. Умоўна кажа, ремесніцтво, оно ставіцца вышэй за ўсё. Там можна выдаць вельмі якасную кніжку про ремесніцтва, вельмі якасна, нема за што да чаго прыдрацца. Але ў той же час тэкст не духовны, то есть тэкст ён мае пэўныя хібы. Ён прымушае чалавека не развівацца, а бегаць па коле. Ці быць задаволеным тым станам, якім у яго ёсць. Гэта мейнстрим на сённяшні дзень.
Вот я зараз не зусім зразумеў. Вот я б з вами пагадзіўся, калі б вот вы абмежаваліся, там, скажем, вот таким апісаннем беларускай папулярнай сцэны, папсавікоў, як мы кажам. Але вы закранули, сказали, што ў прынцыпе іншыя Так. нічым не лепшыя. То есть вот зараз... Не, яны, можа, чымсьці лепшыя, але чымсьці горшыя. То есть вы зараз таким вот параўналі з папсавікамі і назвалі ну, не вельмі добра, там, скажем, того ж самого Лявона Вольскага. Чаму? Ці каго? Ці там Джей Мор з Пугачам? Ці каго? Ці можа быць самого святого Міхалка? Ну, Лявон Вольскі улічвае. Все ж таки он вельмі улічвае і кан'юнктуру, і то, як трымацца, як он вельмі добра работае з контентом. То есть ён, здаецца, і не прэтэндуе на духоўную якуюсь ролю. Яшчэ большы прыклад, на мой погляд, тут з Вайцюшкевічам, бо Зміцер можа вельмі па-рознаму спяваць свае песні, і ён можа вельмі класна іх спяваць, і можа кранаць у чалавекі тыя струны, якія чалавека вымушаюць сапраўды думаць пра вечнае. Але запатрабаваны ён не ў гэтай якасці. Запатрабаваны ён якраз у якасці ўкалоцца і забыцца. То есть, каб не асабліва задумвацца. Ён і так можа, ён вельмі прафесійны музык. Вот бяда ў тым, што ён больш запатрабаваны у не самым лепшым, не самай лепшай сваёй постасці. Ну, я часам так, как бы подкалываю Змітраж, скажу, что ён любимец дам бальзакаўскага ўзросту. Вот вы зараз про гэта кажаце? Ну, да дам у мяне няма прэтэнзій. Вот, по вялікім рахунку, дама это особа безадказная, хай не крыўдзіцца. Не крыўдзіцца. Дама найменшая адказнасць, чым на мужчыне. Дамы, яны не павінны лезці у пэўныя глыбокія абстрактныя рэчы. За рэдкім выключэннем. Ёсць дамы, якія паспяхова в этом рэалізоўваюцца, ну, і адзінкі. Адзінкі. А для мужчыны ўсё ж такі важна вызначаць галоўнае. Важна вызначаць галоўны прыярытэт у жыцці. Я сам спяваў свой час, да, у меня была песня вот это «Выйди, ясна панна». Добра, это может быть ясна панна. Это может быть особа святая, да? Але это может быть и особа, вот Іродіада там танчила перед Іродом. Так само, для яго она оказалась в этом моменте яснай паннай сваёй. Он там запытаў, ну что да. Галаву Яна Крестителя на блюде. То есть чалавек, які выкрываў нейкую чарнуху выкрываў. Ось. Самому Ірода як бы не было дастатковай матывацыі, каб увогуле штосьці там з гэтым Іоаннам рабіць. Тое ж самае, на мой погляд, адбылося зараз у пэн-цэнтры сярод некалькі мужчын, я перакананы проста. Яны разумеюць, што яны себя заплямілі страшэнна гэтым учынкам там з Павлам, ну, але яны любяць сваіх жанчын. Яны зрабілі такі выбар Ірода. І гэтым самі сябе выкраслілі, ну, можа, на пэўны час, можа, выправіцца, да, з беларускай эліты. То есть з людзей, на якіх варта арыентавацца. Так, вот зараз нават баюся наступнае пытанне задаваць, каб не вылеціць з эліты, калі я раптам там нейкім дзіўным чынам туды патрапіў. У мяне спісаў няма. Добра, я пра больш, можа быць, надзённае хацеў бы спытацца. Калі ўсё ж такі вашы песні, як вы кажаце, такія каментары гэты, вот тое, што адбываецца апошні год, пра гэтую пагрозу страты незалежнасці краіны, пра якую вот нас папярэджвае, не супыняецца і да гэтага часу Владзімір Мацкевіч. Вы адрэагавалі на гэтыя падзеі? Як вы ўвогуле ставіцеся да гэтай пагрозы? Вы ўспрымаеце яе ўсур'ёз? Так, я ўспрымаю это сур'ёз. Яна ў значнай ступені па-за зонай маёй адказнасці. Можа, каго-то зараз это абразіць, но я разумею Гуркова за его выказываннем вот этим. То есть можна быць годна сябе весці ва ўмовах няволі, можна сябе весці мерзка ва ўмовах свабоды. Все ж таки заўсёды ў любых умовах у нас ёсць выбор весці сябе годна. Асабіста. Вакол нас ёсць больш лакальныя задачы, чым вырашаць глобальныя праблемы там, на ўзроўні палітыкі. Для мяне спрэчнае ізноў такія пытанні пра то спачатку выйти памахаць сцягам, а потым этой жа дзяржаве аплачваць, то есть ізноў такі забяспечваць ёй фінансавую падтрымку. Для мяне это выбор вельмі спрэчны. То есть это одна рука як бы пратэстовая, другая рука фінансава дапамагае.
Але гэта, ну, я зрабіў нейкі свой выбор. Я і не асуджаю, і не ухваляю там людзей, якія робяць іншыя выборы. Калі 7-го я пашоў падтрымаць канкрэтнага чалавека. Мы все этого чалавека, в принципе, знаем. Потому что не было вядома на самом пачатку этих мітынгаў, да. Один чалавек браў на сябе адказнасць за ўсё. Один чалавек заклікаў выходзіць канкрэтна. Я пашоў аднаго канкрэтнага чалавека падтрымаць. Аказалось, нас такіх сапраўды шмат. А далей, по вялікім рахунку, мяне не асабліва гэта кранала. Вот вы пашлі падтрымаць гэтага канкрэтнага чалавека, які завецца Павел Севярынец, так. І не факт же, вот пакуль што вам яшчэ, я так разумею, позва ў суд не прыйшла. Я думаю, што яна і не прыйдзе. А калі прыйдзе і выпішуць штраф, што вы будете рабіць? Другой рукой, адной рукой падтрымліваць Севярынца, другой падтрымліваць дзяржаву гэтую, якая выплатай штрафа? Ну вось звярнуўся да мяне адзін чалавек з дапамогай, яго ногі абрэзалі, яму трэба на акумулятарах гэтую вазочак. Вот лічу, што можа лепей туды грошы збіраць на такую рэч. Атрымліваецца па вашай, вашай пазіцыі, што не трэба было выходзіць на плошчу? Не, я раблю асабісты выбор. Ізноў такі. У кожнага чалавека свая размова з Богом, у кожнага чалавека свая размова з духоўным. Я разумею, што для пэўных людзей гэта сапраўды ўчынак, это крайні ўчынак. Яны адчуваюць эту небяспеку. Я гэтай небяспекай усімі фібрамі, вот так вот скажем, не адчуваю гэта галоўную небяспеку. А якая галоўная небяспека? Вот сёння? Ці заўтра будзе? Галоўнай небяспекі для мяне это ўсё ж такі на прыватным узроўні. То есть на прыватным узроўні не аказаць дапамогу таму, каму можна, так, дапамагчы пакінуць без падтрымкі сваіх блізкіх, сваіх дарагіх людзей якіхсьці, якія ад цябе залежаць у гэты момант. У свой час, калі у мяне памёрла маці, і вот на яе пахаванне, мне было ўжо далёка, за 30 гадоў тады. Цётачка, якую вельмі любіў, паважаю, она прыехала, она сказала такую фразу, што нашы бацькі паміраюць тады, калі мы пра іх забываем. Я злавіў себе на той момант, да, я займаўся нейкай іншай справай. У той момант, калі памёрла маці. Вось. Тое ж самае тычыцца не толькі бацькоў, вельмі часта вот это такія паняткі, да, такія вялікія наши любімыя казкі, это радзіма, Беларусь, это падмена дапамогі тым, якія побач. То есть лёгкія наши далёкія з того ж самого Лявона, так. Вось мы абіраем далёкі выбор замест таго, што цяжкія, блізкія нашы. Глядзіце, вось у вас зараз майка з надпісу слова «мы», якое складаецца са слова «я». Так, беластоцкая прыдумка, вельмі класная. Да, але яна зараз, вот гэтая цішотка, што на вас, яна супярэчыць таму, што сказалі вы. Вот тут же ж ўсё ж такі «мы». Так. Але для вас, вот вы сказали, что зараз галоўнае вот я і маё. Яно ўсё тлумачыцца. Трэба зразумець, вось я зонай сваёй адказнасці. Это наше место. Не трэба этому я лезці кудысьці ў іншае. То есть зразумець, што нельга ахапіць неахопнае. То есть немагчыма адначасова быць і міністрам там замежных справаў, і музыкам, і паэтам. Трэба выбіраць тое, што мы можам зрабіць якасна. Калі мы ў чымсьці не разбіраемся, вельмі вялікая небяспека тое, што нас выкарыстаюць. То есть мы акажемся вот этим масавым чалавекам. Мы поверылі ў казку, мы пайшлі, а аказалася, што і той чалавек, які нас заклікал, яго таксама выкарысталі. То есть ён думаў, што гуляе ў сваю гульню, а аказалася, што гуляе не ў сваю гульню. У мяне было некалькі выпадкаў твоіх, тым ліку і палітычных. Для мяне вот сёння, можа быць, ёсць момант такі і асабіста прызнаць, пакаяўся в этом даўно, але калі было змаганне ў свой час, а я был на баку Міколы Статкевіча, то у Грамадзе там было змаганне, была група Алексея Караля. Я тады напісаў песню там «Фрикцыі, давай фракцыя», да, там была фракцыя такая. Песня, ну, на мой погляд, і не графаманская, она адпавядала маім эмоцыям, але проста я аказаўся ў той гульне, у якую не варта было лезці.
Але вот хай сабе можа быць, ну вот не прямо зараз там, але калі узнікне рэальная пагроза незалежнасці Беларусі, да прыкладу, як асабіста вы будете ці не будете неяк вот змагацца за незалежнасць, калі будете, то якім чынам? Песняй, справай? Ну хто ж будзе публічна казаць праўду, калі трэба рабіць нейкія рэчы? Это будзе заўсёды, ну, ці падстава саму сябе, ці падстава, ці хлусня это. Лепей ўсё ж такі не казаць пра асабістыя планы. Я за тое, каб ўсё ж такі вызначыць зону сваёй адказнасці, у кожнага з нас она ёсць, і паспрабаваць вось в этом сваім сектары выконваць усё вельмі добрасумленна. Сумленна, то есть там, дзе выбар паміж асабістай шкурай, да, давядзецца ахвяраваць. Але зусім не факт, што за вялікую радзіму і пасля помнік паставяць. Можа, просто за якогось чалавека пасля таго ты ахвяруеш, ён будзе жыць, і пра цябе ніхто не ўспомніць пасля, апроч яго. Але можа выбар быць такі. Ну, таксама цікавая пазіцыя. Тым не менш, вот хоць вы і не хочаце пра планы такія гаварыць, сакрэтныя, а пра творчыя планы. Што на бліжэйшы час? Можна чакаць, што там чарговы, там, які ўжо па ліку, бо Вікіпедыя кажа больш за 20 альбомаў, які там 24-й альбом хутка выйдзе. Можа, што і будзе, калі на гэта будзе патрэба. Я ўжо даволі доўга, як рэакцыйная творчасць, так і рэакцыйнае дзеянне. То есть рухаю туды, куды запрашаюць. Ці куды вымушаны пайсці па пэўных так асабістых. Ну, таму што муле. Зараз шмат хто з музыкантаў кажа, што, ну вот, на жаль, так склалася сітуацыя, што творчасцю, песнямі, да і літаратары тое ж самае кажуць, пісьменнікі, што творчасцю асабліва там на жыццё не заробіш. Гэта неяк, ну, не то, што спыняе, а можа быць, такія думкі нараджаюцца, што ай, не буду я этым займацца, нікому гэта не патрэбнае. Ну, у нас жа добрый прыклад ёсць. Святлана Александровна Алексеевич, да, чым яна зарабіла? Што, хочаце сказаць, што не творчасцю зарабіла? Она яшчэ куча літаратараў гэтым. Куча літаратараў дапамагае. Ну, выключана ж з творчасці. Ну, не кожны з нас Алексеевич. Ну, але прыклад ёсць. Ёсць прыклад, вот, жывы чалавек. Яна, прычым, корміць і дапамагае вельмі вялікай колькасці людзей пішучых. Ну, а чаму нельга на самога сябе зарабіць? Ну, іншая справа, это будзе сервільная творчасць у многіх выпадках. Да? Але ёсць такі вельмі хітры від творчасці, што яна сервільная па сутнасці, але знешне яна як бы незалежная. Таксама варыянт. Мне не только хапае, але, ў прынцыпе, я таксама жыву з творчасці. Тварыць можна пастаянна. Таким аптымістычны такі вот настрой ствараеце ў тых, можа быць, пачынаючых музыкантаў, літаратараў, якія думаюць, што там нельга зарабіць. Я вельмі цікавы прыклад. Калі людзі граюць у пераходах у падземных, ну, яны маюць нейкі на хлеб там з маслам, і яшчэ на штосьці, калі добра граюць. У нас часам сустракаеш, ну, вельмі класных музыкаў у падземных пераходах. Ну, і шкадуеш тады, што такі класны музыка ў падземным пераходзе. Яшчэ адзін момант. Вы заснавальнік фестывалю беларускай аўтарскай песні «Аршанская бітва», «Талакоўскі фэст». Гэта мы. Плануецца што-небудзь бліжэйшым часам? Я не жыву стратэгічнымі планамі, а жыву сённяшнім днём. Вось выжыл гэтай... Аршанская бітва задумана была як фэст. Ну, так сталася, што фестываль аўтарскай песні найбольш вядомы. А так это просто адзначэнне Аршанскай бітвы культурнымі вот такімі культурна-спартовымі метадамі. Талькаўскі фэст вельмі цікавая, ну, тая ж самая ідэя. То есть мы адзначаем тым кантынгентам, які ў нас ёсць. Вот аказаўся кантынгент творчы. Мог бы быць спартовы кантынгент, мог бы быць яшчэ які-небудзь. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў Андрэй Мельнікаў, які сёлета будзе адзначаць сваё 55-годдзе. Ну і фактычна там
амаль 40годдзя творчага жыцця, бо з 80-х гадоў спявае песні. Поспехаў, Дзякуй. новых песен, новых канцэртаў, новых фэстаў, усяго найлепшага. Дзякуй, Вялікі. Андрей Мельнікаў, Зміцер Лукашук, і сачыце за нашымі эфірамі, а 14 і 15 у нас вельмі цікавыя госці.